Расійская федэрацыя рыхтуецца да прэзідэнцкіх выбараў. Ажывіла, здавалася б, сумную чарговую кампанію адна асоба. Спроба былога дэпутата Барыса Надзеждзіна кінуць выклік прэзідэнту Владзіміру Пуціну на сакавіцкіх выбарах аказалася нечакана папулярнай. Каб аддаць за яго свой подпіс, у Расіі выстройваліся чэргі. Вылучэнец ад партыі «Гражданская ініцыятыва» Барыс Надзеждзін сёння падаў у цэнтр выбаркам дакументы і сабраныя подпісы выбарнікаў на сваё падтрыманне для рэгістрацыі на выбарах прэзідэнта. Палітык здаў у ЦВК 105 тысяч подпісаў, сабраных на тэрыторыі Расіі. Паводле Надзеждзіна, за межамі краіны за яго падпісаліся шмат дзесяткаў тысяч асобаў, але іхныя подпісы пастанавілі не сдаваць. В данном случае и так было собрано почти в 2 раза больше подписей, чем необходимо. И штаб из соображений безопасности для того, чтобы кандидаты зарегистрировали, принял такое решение. Традыцыйна, як любого апанента расійскіх уладаў, Надзеждзіна паспелі абвінаваціць у працы на ФСБ і на Крэмлі, на кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Расіі Сергея Кірыенку. Кандыдат з прозвішчам Марыю паліттэхнолага нарадзіўся ў 1963 годзе ў Ташкенце. Быў дэпутатам Дзяржаўнай думы 3-го склікання, а таксама чальцом шэрагу расійскіх палітычных партыяў. З заклікам падтрымаць Надзеждзіна выступілі некаторыя расійскія палітыкі і грамадскія дзеячы. Сярод іх бізнесовец Михаил Ходорковский, поплечники Алексея Навального, а таксама музыка Юрий Шевчук. Ту кампанию, которая сейчас идет, я безусловно поддерживаю, потому что это кампания гражданского самовыражения, гражданского неповиновения, кампания против войны, против Путина там и так далее. Поэтому ее я, конечно, поддерживаю. Прэс-сакратар кіраўніка расійскай дзяржавы Дмітрый Пяскоў казаў, што ў Крамлі не разглядаюць так званага сістэмнага ліберала Надзеждзіна як суперніка на выбарах, што маюць адбыцца. Аднак ён працягвае набіраць папулярнасць, чым не можа не насцярожваць кіроўнага апарату. Хорошее отношение к Борису Борисовичу Надеждину диктует желание, чтобы его не зарегистрировали. Потому что его зарегистрируют только в одном случае. Если они в Кремле будут абсолютно убеждены, что он будет ходить по струночке, что он не выйдет со флажки, что он скажет то, что им нужно сказать и так далее. Понимаете? Вот. Ну, это, конечно, очень как-то неприятно, согласитесь. Вот. Вот так. На гэты момант ужо зарэгістравалі 4 кандыдатаў на прэзідэнта з 11 прэтэндэнтаў. Гэта лідар партыі ЛДПР Леонід Слуцкі, віцэ-спікер Дзярждумы Владзіслаў Даванкаў, дэпутат ад КПРФ Мікалай Харытонаў і дзейны кіраўнік дзяржавы, самавылучэнец Владзімір Пуцін. Астатнія кандыдаты мусяць атрымаць рашэнне пра сваю рэгістрацыю або адмову ад ЦВК не пазней за 10 лютага. Выбары прэзідэнта Расійскай Федэрацыі адбудуцца 17 сакавіка. Нашага эфіру далучаюцца Александр Марозаў, палітолог з Чэхіі, а таксама Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык з Нямецчыны. Добрый вечар. Добрый вечер. Добрый вечер. Спадар Александр Фрыдман, да вас будзе першае пытанне. Вось калі вы назіраеце за гэтай электаральнай кампаніяй у Расіі, за зборам подпісаў, ну, пытанне такое, ці сапраўды Барыс Надзеждзін адлюстроўвае нейкія антываенныя настроі, таму што ў нейкіх вось публічных інтэрв'ю ён так вельмі асцярожна ускоўз гаворыць толькі пра нейкае перамір'е з Украінай. Ну, зразумела, іншых жа магчымасцяў у яго няма, ён знаходзіцца ў Расійскай Федэрацыі, ён ведае расійскія законы. Ён жа яшчэ перад пачаткам гэтай кампаніі заявіў, што для яго, напэўна, самае важнае ўвогуле перажыць гэтую кампанію, не апынуцца за кратамі. Таму тое, што ён дзейнічае ў гэтых межах, тут нічога надзвычайнага няма. Но рыторыка яго, канешне, адрозніваецца. Гэта рыторыка антываенная, такая памяркоўна антываенная, но іншай у дадзеных умовах і быць не магло. І тыя людзі, якія яго падтрымліваюць, якія за яго падпісваліся, і, напэўна, калі ён будзе зарэгістраваны, аддадуць яму свае галасы, яны гэта зробяць не таму, што вось ён такі добры, цікавы кандыдат Барыс Надзеждзін. Хутчэй за ўсё яны будуць гэта рабіць, таму што ім не падабаецца палітыка Пуціна, таму што яны выступаюць супраць вайны. Спадар Александр Марозаў, у мяне такое пытанне, навошта, на вашу думку, спадар Надзеждзін пайшоў на гэтыя выбары, калі вось ён нават, улічваючы рэаліі ў Расіі, нават не можа публічна сабе дазволіць сказаць нейкія такія рэзкія антыімперскія лозунгі? Действительно, как и сказал Александр, очевидно, что Надеждин может играть только в очень узком коридоре, шаг влево, шаг вправо, и как бы его позиция разваливается, потому что если он начнет говорить
так сказать, резко оценивать и войну, которую Кремль ведет, и сам политический режим, то в таком случае его объявят очень быстро иноагентом. Собственно говоря, уже кто-то из публичных доносчиков и написал на него бумагу в Минюст, чтобы его проверили. Ну и его снимут с выборов, даже если его зарегистрируют. Поэтому у него возможности проведения кампании очень узкие. А если он, наоборот, будет дальше, значит, усиливать конформистскую риторику, то он, конечно, потеряет ту аудиторию, которая связывает с ним какие-то надежды. Поэтому я бы сказал, что вся его кампания, она в этом смысле слова, ну, не так уж и содержательно и интересно, насколько внимание к ней приковано, мне кажется, избыточно даже. Тое, што цікавіць нас, беларусаў, гэта, канешне, перадусім пазіцыя гэтага прэтэндэнта, які вось здаў подпісы, каб стаць кандыдатам у прэзідэнты Расіі. Пазіцыя адносна незалежнасці Беларусі. Вось каментаваў Барыс Надзеждзін інтэграцыю Беларусі з Расіяй. Давайте вось паслухаем вытрымку з эфіру з расійскага тэлеканалу. Гэта праходзіла літаральна за некалькі месяцаў да паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Я еще раз хочу вас пояснить вашу мысль, что уж лучше, чем 30 лет деньги давать, действительно взять и оккупировать. Ну, это честнее, по крайней мере. Потому что просто в варианте, который сейчас, нас 30 лет держат за дураков, извиняюсь. Мы дружим, денег дают, на. Так, все тихо. Так, а вы объединяться будете? Да-да-да, потом, заходите позже. Это длится 30 лет. Спадар Александр Фрыдман, вось калі мы кажам пра расійскіх палітыкаў, у 90-е гады, яшчэ ў нулявыя, была, напрыклад, светлай памяці Валерыя Навадворская, якая, ну, адназначна заўсёды ў такіх сітуацыях казала, што Беларусь гэта незалежная краіна, адчапіцеся, увогуле гэта не справа Масквы, там ніякой інтэграцыі быць не павінна і так далей. Потым мы назіраем такую сітуацыю, што нават тыя вось асобы, якіх лічаць, што яны з'яўляюцца альтэрнатывай нейкай дэмакратычнай альтэрнатывай для Расіі, усё роўна, вось я не ведаю, ці гэта ў нейкім кантэксце, ці так проста нейкае ехіднічанне такое, не могуць паўстрымацца ад таго, вось, каб ну, неяк не зачапіць і неяк не паказаць сваё зняважлівае стаўленне да незалежнасці Беларусі. Чаму так атрымоўваецца і ці гэта, ну, можа ўвогуле неяк змяніцца ў расійскіх элітах? Я думаю, што мы ж маем справу з тыповай пазіцыяй. Тое, што вось зараз паўтараў Барыс Надзеждзін, гэты ўрывак, гэта прынцыпова ж не адрозніваецца ад таго, што казалі расійскія лібералы ў часы Чарнамырдзіна альбо ва ўрадзе Кірыенка, ну, згадаем таго ж Барыса Немцова. Немцов, конечно, не выказваўся пра тое, што там Беларусь трэба захапіць, усё ж такі ў гэтым яго пазіцыя прынцыпова адрознівалася, але тое, што вось такі, як Лукашенко, гэта паразіт так званы, які выпрошвае грошы, які насамрэч не збіраецца займацца нейкай сур'ёзнай інтэграцыяй, а проста выкарыстоўвае гэтую рыторыку. Ну, гэта, мне падаецца, шмат у чым такая тыповая пазіцыя была для Саюза правых сіл, з якога паходзіць Барыс Надзеждзін. Так што ён, уласна кажучы, паўтарае тыя наратывы, якія сярод так званых лібералаў-дзяржаўнікаў прысутнічалі яшчэ напрыканцы 90-х. Яны так лічаць, што Беларусь знаходзіцца, фактычна павінна знаходзіцца пад уплывам Расіі. Яны, напэўна, прынцыпова іх пазіцыя не адрозніваецца ад таго ж Пуціна, які лічыць існаванне беларускай незалежнай дзяржавы альбо украінскай незалежнай дзяржавы недарэчнасцю. Што іх адрознівае, гэта вось такое адкрыта зняважлівае стаўленне да Лукашэнкі. І Надзеждзін яго шмат разоў дэманстраваў. Вось Лукашенко гэта такі правінцал, які патэнцыйны здраднік, яму нельга давяраць, ён такой вось праблематычны і іншае. І гэта таксама ў гэтым нічога новага няма. Мы гэта таксама ўсё чулі з атачэння расійскіх лібералаў яшчэ напрыканцы 90-х. Так, Беларусь павінна знаходзіцца пад расійскім уплывам, но пажадана без вось гэтага нецывілізаванага Лукашэнкі. Спадар Александр Марозаў, вось тое таксама пытанне, якое я адрасаваў да спадара Александра Фрыдмана. Ці ўвогуле у расійскіх палітычных элітах, хай сабе нават альтэрнатыўных да Пуціна, ну, ці ёсць увогуле вось нейкія такія людзі, якія сапраўды шануюць незалежнасць Беларусі, каб вось, власна, мы не чулі такіх вось цытатаў ці такіх выказванняў, як некалькі хвілін таму?
Ну, конечно, есть в российском политическом таком пространстве фигуры, которые очень четкую позицию занимают, адекватную, современную позицию в отношении суверенитета и Украины, и Беларуси. У нас есть такие примеры. Но, конечно, надо согласиться с тем, что и у представителей как бы демократического лагеря, не говоря уже о, так сказать, бюрократии российской, существует колоссальная просто абсолютно нерефлексированная инерция, такая инерция в мышлении и в речи. Это так и есть. То есть действительно, вот в этом фрагменте, который вы показали, Надеждин, конечно, посмеивается, это ехидничание, но тем не менее, это ехидничание, которое скрывает невозможность прямого высказывания о, там сказать, о белорусской независимости полной, да, как о некотором там итоге политического развития. И точно так же это касается и Украины, потому что вот можно посмотреть, скажем, Олег Дерипаска, известный российский олигарх, он пишет свой телеграм-канал, и в нем он сейчас вот пишет: да, идет братоубийственная война, ее надо остановить, это про войну России с Украиной. То есть он тоже в этом смысле слова за перемирие, но при этом несомненно, что это перемирие продолжает мыслиться этими людьми все равно вот внутри какой-то категории действительно имперской войны. Это парадоксально, но это так. То есть они мыслят буквально публично, и сам Надеждин, он, когда его спросила Евгения Алибац его спросила, так сказать, что он собирается сделать с войной в Украине, если он будет президентом, то он сказал, что надо, я буду вести переговоры с Вашингтоном, ну то есть через голову Украины. То есть это такое инерционное, но совершенно, по сути дела, кремлевское игнорирование вообще какого-либо суверенитета соседних стран. Абсолютно машинально. Это есть, с этим невозможно поспорить, и в этом плане, конечно, глядя на риторику Надеждина и его избирательной кампании, совершенно не хочется к ней примыкать ни в коем случае или как-то ее поддерживать, во всяком случае у меня, и я знаю, что еще целый ряд известных людей, в частности Гарри Каспаров, например, как бы и целый ряд других людей, также примерно к этому относятся. Они считают, что эта двусмысленная игра, она никуда не ведет. Она не ведет нас к установлению ни надежного мира, ни, так сказать, к безопасности на континенте. Вот та схема, которую Надеждин предлагает в своей публичной риторике. Спадар Александр Фрыдман, таксама бачым, як у сацыяльных сетках выказваюцца такія меркаванні ад расейцаў, што вось, маўляў, Надеждин можа стаць такім, як так сказаць, расійскім аналагам Святланы Ціханаўскай, так, таму што, маўляў, вялікія чэргі выстройваюцца таксама, каб падпісацца за гэтага кандыдата. Але разам з тым мы ведаем, што 100 000 подпісаў для Расіі гэта не тое самае, што 100 000 подпісаў для Беларусі, так, і некаторыя эксперты таксама звяртаюць увагу, што чэргі ёсць таму, што проста мала гэтых такіх намётаў, дзе можна гэтыя подпісы сабраць. Разам з тым, ці ўвогуле правамернае такое параўнанне, ці ёсць нешта блізкае паміж электаральнай кампаніяй Ціханаўскай і гэтай перадвыбарчай кампаніяй Надеждзіна? Ну, чэргі гэта хутчэй такі, я б сказаў, аптычны момант, перш за ўсё, і не больш, чым аптычны момант. І акрамя таго, яны сведчаць пра тое, што людзі ў Расіі, якія падпісваюцца Надеждзіна, альбо недаацэньваюць пуцінскі рэжым, альбо напрост не цікавяцца беларускім вопытам. Мы ж ведаем, якая велізарная колькасць беларусаў падпісалася за альтэрнатыўных кандыдатаў, за Цапкалу, Бабарыку, Ціханаўскую, а потым гэтыя подпісы патрапілі ў ЦВК, і зараз ідуць рэпрэсіі супраць тых людзей, якія да сённяшняга дня ідуць рэпрэсіі супраць тых людзей, якія падпісаліся за Бабарыку. Напэўна, тыя расіяне, якія падпісваюцца за Надеждзіна, сыходзяць з таго, што ў Расійскай Федэрацыі гэтага не будзе. Усё ж такі ёсць галоўнае адрозненне. Я не лічу, што там ёсць што мае сэнс параўноўваць Надеждзіна і Ціханаўскую. Прынцыповае адрозненне ўсё ж такі ў тым, што Барыс Надеждзін з'яўляецца часткай расійскай палітычнай сістэмы.
Барыс Надеждин удзельнічае ўжо на працягу вялікай колькасці гадоў у рознага кшталту расійскіх палітычных ток-шоу і дакладна ведае, якія мэты ў гэтых ток-шоу. То бок і Надеждин, як удзельнік гэтых ток-шоу, нясе адказнасць за абалваньванне расійскага насельніцтва, якім займаюцца такія прапагандысты, як Скабеева і іншыя. Акрамя таго, ён гуляе па тым правілам, якія вызначаны. Ён дакладна ведае свае межы. У гэтым сэнсе ён частка сістэмы. І яго вылучэнне, яно пакуль пажадана. Мы паглядзім, ці яны яго пакінуць, ці не, але пакуль нічога такога надзвычайнага не адбылося. Што ж тычыцца Ціхановскай, яна не была сістэмным кандыдатам. Яна проста выпадкова потрапіла ў гэтыя выбары, і тое, што яна ўвогуле была зарэгістравана, сведчыць пра памылку рэжыма Лукашэнкі і пра звычайны сексізм рэжыма Лукашэнкі, які проста Ціхановскую і патэнцыял Ціхановскай недаацэніў. Але расійскі бок, ён зрабіў свае высновы. Мне падаецца, калі ўж параўноўваць з Ціхановскай, дык у Расіі быў такі чымсьці падобны кандыдат, гэта Кацярына Дунцова. Але Масква вырашыла яе нават не дапускаць да збора подпісаў. І я думаю, што тут сыграў адпаведную ролю менавіта эфект Ціхановскай. Ну, не трэба тут рызыкаваць. А хай будзе лепш Надеждин, а вось Дунцова, можа, яна стане расійскай Ціхановскай, а расійская Ціхановская Крамлю не патрэбна. Вось такое таксама меркаванне паслухаў перад эфірам. Расійскі бізнесмен, эмігрант Евген Чышваркін кажа пра Надеждина: чалавек кампрамісны, гаворыць толькі тое, што яму дазволена, ні міліметру менш. Ён дае клоунадзе з выбарамі від альтэрнатывы. Вось такое крытычнае меркаванне. Спадар Александр Морозов, хацеў у вас запытаць, а ўсё ж такі, можа быць, у гэтай кампаніі ёсць нейкі пазітыўны момант? Не ведаю, што там расейцы, якія выступаюць сапраўды супраць вайны, якія выступаюць супраць той сістэмы, сустракаюцца нават у гэтых чэргах, неяк мабілізуюцца. Ці ёсць у гэтым увогуле нейкі сэнс? Честно говоря, я как раз отношусь к тем, кто не видит тут ни при каком сценарии позитивного какого-то смысла или результата. Потому что если Надеждина зарегистрируют, и он получит свои 1,5%, а больше Кремль ему не даст ни при каких обстоятельствах, если у него там будет что-то подниматься в рейтинге хотя бы до 5%, его просто снимут. Потому что Путин должен получить свои 80%, и таково намерение всей политической системы обеспечить это. Либо, если он получит свой 1%, это будет чудовищная история, которая будет означать, что русские на президентских выборах показали, что антивоенная повестка – это 1% голосов. Но это плохая история, потому что ясно, что все хотели бы, чтобы другое обнаружилось в этом обществе. А если его снимут, то действительно я тут согласен с Александром, это довольно опасная игра. Люди подписываются, сдают свои персональные данные. Значит, завтра этот Надеждин будет объявлен иностранным агентом, его будут снимать с выборов, и люди, которые подписались, окажутся людьми, которые поддержали иностранное вмешательство в российские выборы. Понимаете? А где здесь позитивный результат? Предполагаемая массовая мобилизация политическая в пользу Надеждина. Нет, она не произойдет. Тут, конечно, невозможно строить иллюзии, когда некоторые политтехнологи, такие как Максим Кац, пытаются, так сказать, убеждать аудиторию свою на Ютьюбе о том, что Надеждин выйдет во второй тур, ну, это все-таки расходится просто со здравым смыслом. Мы хорошо понимаем и много лет анализируем эту политическую систему, ее механизмы, ее, как бы, так сказать, изменения, и мы прекрасно понимаем, в какой фазе эта политическая система сейчас. Она не позволит в условиях войны и явного совершенно нового этапа репрессий в целом против гражданского общества никакой политической мобилизации. Так что я не вижу здесь никакого, в этом смысле слова, позитивного момента в выдвижении Надеждина. Наоборот, я думаю, что российская оппозиция, политическая, должна была бы стоять просто на том, что Кремль демонстрирует выборы с 4 кандидатами, с Путиным и 3, значит, парламентскими партиями. И все. И это выборы нелегитимные, выборы на оккупированных территориях, выборы, значит, в условиях, явного просто, да, явных репрессий за свободу высказывания. Давайте как бы будем говорить, что они нелегитимны. Я сейчас говорю о политической оппозиции. Это понятная, более последовательная позиция, чем сейчас
на 2 недели поддержать Надеждина, а потом иметь дело с тем, что значит, Надеждин оказался политическим клоуном, люди пострадали, результата никакого. Панове Александры, вялікі дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Александр Марозаў, таксама палітолог з Чэхіі, і Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык з Нямецчыны былі з намі на відэасувязі.